Лухта і правакацыя. Гэтак польскі бок адрэагаваў на сюжэт пра затрыманне паляка, які нібыта здабыў дакументы вучэнняў Захад-2025. Ці быў шпіён? І навошта Менску спатрэбіўся чарговы закладнік у адносінах з Польшчай? Ірына Дарафейчук працягне. Вы задержаны Комитетом государственной безопасности Республики Беларусь. На затрыманне контрвыведкай КДБ грамадзяніна Польшчы адрэагаваў міністр замежных справаў гэтай краіны Радослаў Сікорскі. Мы ведаем, які гэта рэжым, ведаем, чаго ад яго чакаць. У нас жа ўжо ёсць польскія вязні ў беларускіх турмах, у тым ліку Анджэй Пачобут і не толькі. Сюжэт на беларускім тэлебачанні выйшаў напярэдадні ўвечары. У ім паказалі затрыманне нібыта польскага шпіёна. Гэта 27-гадовы грамадзянін Польшчы з Кракава. Як сцвярджае прапаганда, затрыманы меў пры сабе дакумент, датычны расійска-беларускіх вучэнняў. Об организации подготовки и участия в ССУ «Запад-2025». Сцвярджаецца, што разам з палякам затрымалі грамадзянаў Беларусі, але гэтых асобаў у сюжэце не паказалі. Не згадалі і пра тое, што затрыманы быў манахам. Польскі манах, паводле версіі Беларусі, нібыта атрымліваў сакрэтныя матэрыялы, звязаныя менавіта з вучэннямі Захад. Нашыя службы абсалютна выключаюць, каб мы прынялі такога кшталту правакацыі ці лухту з беларускага боку. Ці можна верыць, што паказанае лукашэнкаўскую прапагандай відэа сапраўднае, а не пастановачнае затрыманне? Как правило, все эти материалы, все эти оперативные видео, фотосъемки, все это находится под грифом «секретно», и никто, как правило, это сразу же не показывает. Эксперты лічаць відэа спробою рэжыму падвысіць градус стасункаў з Захадам. Разам з узмацненнем міграцыйнага крызіса, пра які кажуць літоўскія ўлады, затрыманне польскага грамадзяніна з абвінавачваннямі ў шпіянажы, акурат наконт вучэнняў Захад, гэта, канешне, частка правакацыі і гібрыдных атак Менска супраць Захада. Да таго ж, неўзабаве ў Беларусь павінен прыехаць прадстаўнік Ватыкану, дадае Владимир Жигар. Нельзя исключать ситуацию, при которой Лукашенко покажет себя таким добрым, таким гуманистом и отдаст представителю Ватикана, данного задержанного гражданина Польши, но и будут именно выставлять это как вот акт некой гуманности со стороны Лукашенко. Польскія ўлады паабяцалі хуткі адказ на затрыманне свайго грамадзяніна. Зараз для Польши і для ўсіх тых, хто настроены на ціск на рэжым, гэта будзе яскравая ілюстрацыя, яскравы аргумент, чаму трэба працягваць ціск і чаму вось гэтыя перамовы, фактычна зараз прывялі проста так да ўзмацнення каштоўнасці палітвязняў і новага затрымання. Напрыканцы жніўня ў інтэрв'ю польскаму выданню nchas.info намеснік кіраўніка Берасцейшчыны скардзіўся, што Польшча, нягледзячы на ўсе намаганні беларусаў аднавіць добрасуседскія стасункі, нават не хоча пачынаць дыялогу. Пры гэтым міграцыйны ціск расце. Цягам лета польскія памежнікі зафіксавалі амаль 14 000 спробаў парушэння мяжы, што на 83% больш, чым за мінулае лета. Таму Польшча працягнула дзеянне буфернай зоны да 4 снежня. Ірына Дарафейчук, Белсат. Павел Латушка падаў пазоў аб ахове гонару і годнасці ў акруговы суд Варшавы ў сувязі з абвінавачваннямі яго ў сексуалізаваным гвалце. Тым часам аб'яднаны пераходны кабінет выказаў поўны давер і падтрыманне Павлу Латушку. У адмысловым звароце дзеянні Вольгі Карпушонак назвалі часткай інфармацыйнай кампаніі спецслужбаў рэжыму, накіраванай на дыскрэдытацыю дэмакратычных сілаў і іх прадстаўнікоў. У дакуменце падкрэсліваецца, ніякіх фактаў ці доказаў, якія б пацвярджалі б абвінавачванні ў гвалце, не пададзена. Таксама няма ўпэўненасці, што заявы Карпушонак былі зробленыя добраахвотна і без ціску. Ці не пагражаюць абвінавачанні на адрас Паўла Латушкі стратаю статусу дэлегацыі Каардынацыйнай рады ў парламенцкай асамблеі Рады Еўропы. Мы спыталі ў кіраўніцы міжнароднай камісіі Каардынацыйнай рады Александры Мамаевай. Хутчэй за ўсё, менавіта вось такога юрыдычнага трэка ў парэ задзейнічана і пачаты не будзе. Але ў нас застаецца палітычны такі трэк, таму што гэта было палітычнае рашэнне, каб стваралася дэлегацыя дэмакратычных сіл Беларусі. Але тут пакуль, улічваючы там усе размовы з прадстаўнікамі парэ, там усе кансультацыі, мы разумеем, што вось зараз прямо пагроза таго, што нашу там дэлегацыю ліквідуюць, такой пагрозы няма. На старонцы права BY з'явіўся дакумент з новымі абмежаваннямі для недружалюбных краінаў. Цяпер урад узяўся за інвестараў і крэдытораў. Супраць іх і так уведзены цэлы спіс забаронаў.
Зараз жа іх чакаюць праблемы, калі яны захочуць датэрмінова разарваць ранейшыя дамовы. У дакуменце разбіраўся Антон Бяздольны. Прэм'ер-міністр Турчын зацвердзіў пастанову за нумарам 480. Яна ўводзіць законную няўстойку, якую беларускія кампаніі могуць спагнаць з крэдытораў з недружалюбных краінаў, калі тыя захочуць датэрмінова разарваць дамову. Дакумент апублікаваны на афіцыйным прававым інтэрнэт-партале. Законная няўстойка вызначаецца памерам 10% ад сумы крэдыту, пазыкі, якая патрабуецца да вяртання ў звязку з датэрміновым скасаваннем дамовы. Адметна, што пастанова мае адваротную сілу і распаўсюджваецца на дамовы, падпісаныя да з'яўлення гэтага дакументу. Ён ужо набыў моц і будзе дзеяць да канца наступнага года. Лукашенко жалуется, что вот деньги ему нехорошие люди из страны выводят, да, он все пытается их каким-то образом остановить, там не только иностранных инвесторов, но и белорусских инвесторов, потому что, ну, как бы ему хочется, чтобы у него была возможность делить эти деньги, а не у всяких там посторонних акционеров этой компании. Недружалюбнымі беларускі ўрад лічыць 39 дзяржаваў. Акрамя ўсіх чальцоў еўразвязу, у спіс уваходзяць іншыя еўрапейскія краіны, а таксама Канада, Аўстралія і ЗША. Адпаведны спіс урад склаў яшчэ ў красавіку 2022 у адказ на ўвядзенне санкцыяў пасля пачатку вайны ва ўкраіне. У адносінах да кампаніяў з гэтых краінаў уведзены шэраг абмежаванняў. Да прыкладу, ім забаронена самастойна сыходзіць з беларускага рынку і прадаваць долю ў беларускіх кампаніях, а таксама без дазволу мясцовых органаў улады атрымліваць прыбытак і дывідэнды ад беларускіх прадпрыемстваў. На дадатак уведзены механізм прымусовага адабрання маёмасці замежных кампаніяў, што здзяйсняюць недружалюбныя дзеянні ў дачыненні да Беларусі. Антон Бяздольны, Белсат. Беларускі ўрад вызначыў пералік прафесіяў, для працы ў якіх мігрантам давядзецца пацвярджаць валоданне адною з дзяржаўных моваў у Беларусі. Тая ж пастанова зацвярджае парадак правядзення лінгвістычнага экзамену для замежнікаў. Адметна, што ў спіс увайшлі медычныя спецыяльнасці і сфера паслуг. Міністэрства адукацыі павінна вызначыць месцы правядзення экзаменаў. Запісваць працаўніка з іншай краіны будзе працадаўца, але плаціць будзе сам работнік. Тэсты будуць праходзіць штомесяц 15-го дня. Адзначаецца, што пытанні для кухараў і лекараў будуць аднолькавыя. У склад экзаменацыйнай камісіі увойдуць не толькі выкладчыкі, але і супрацоўнікі аддзелу грамадзянства і міграцыі. Тым часам выданне «Позірк» заўважыла, што на сайце пакістанскага бюро працаўладкавання за мяжой ужо размешчана больш за 250 вакансій у нашай краіне. Адметна, што 200 з іх прапанова працы ў сферы пераапрацоўвання рыбы і морапрадуктаў з заробкам каля $500. У пакістанскім сегменце тык-току тым часам шырацца ролікі з чэргамі пад беларускім пасольствам. तुम्हारा वीजा कब लगेगा? आप वो बात क्यों पूछते हैं? अरे जो बताने के काबिल नहीं. Ізноў пра ролік, толькі гэтым разам пра тое, што з жудаснымі умовамі, у якіх утрымліваюцца жывёліны ў Чавускім раёне, зрабіўся вірусным у тык-току. Праблема зусім не новая, а паводле шматлікіх падобных відэа сістэмная. Да таго ж Белпол здабыў дакументы з вынікамі нядаўніх ветэрынарных правяранняў на жывёлагадоўчых аб'ектах Гомельскай вобласці. Што не так, разбіраўся Владзіслаў Корсак. За 2 дні ў тык-току гэтае відэа з Чавускага раёну паглядзелі больш за 200 000 разоў і пакінулі пад ім каля 4000 абураных каментароў. З вядомага разносу, які Лукашенко учыніў у кароўніку, прайшло больш за 6 гадоў. Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная и уже на шерсти закорела все там. Праблема ў комплексным заняпадзе беларускай вёскі, лічыць былы агроном Зміцер Лупач. Моладзі зараз наогул не астаецца, наколькі я ведаю. А застаюцца тыя людзі, якія не могуць ужо нікуды паехаць, і гэта або тыя, хто злоўжываюць алкаголем, або пенсіянеры, або якісь там трох інвалід, ну, на якіх крычы, не крычы, там колькі яму прадпісанняў не выстаўляй на ферму, ну, нічога гэта не зменіцца. Сістэмнасць праблемы пацвярджаюць і вынікі правяранняў, праведзеных інспектарамі ветэрынарнага нагляду сёлета ў чэрвені ў Гомельскай вобласці. Адпаведныя дакументы трапілі да ініцыятывы Белпол.
З іх вынікае, што на дзясятках правераных фермаў для быдла, свінакомплексах, птушкафабрыках, мясакамбінатах антысанітарыя. Да таго ж жывёлу не кормяць і не лечаць належным чынам. Это издевательство, понимаете? Голодные и по колено в говне. Вось толькі адзін з мноства прыкладаў. Па выніках правярання на аб'ектах саўгаскамбінату СОЖ ветэрынары выявілі тую самую загнойнасць, адсутнасць падсцілак, раскіданы па выгульным дворыку бруд, адсутнасць сартавання быдла паводле вагі. У клетках-доміках для цялятаў тырчалі цвікі. Гадамі не расчышчаюць і не абразаюць капытоў жывёлінам, няма зацверджаных рацыёнаў іх кармлення. Сам ведаю па досведу, як я працаваў, што ў першую чаргу трэба забяспечыць жніво, каб там убіралася на полі, а ўжо тую падсцілку прывезці на ферму добра атрымаецца, добра не атрымаецца. Ну, такі падход, бо вядома, што это не сваё. Адметна, што падобныя правяранні паказваюць праблемы не толькі ў жывёлы, але і ў работнікаў. Тая ж антысанітарыя на месцы працы. Не дэзінфікуецца спецадзенне і транспарт. У некаторых гаспадарках цялятніцы вымушаныя даглядаць удвая больш цялятаў за норму. Владзіслаў Корсак, Белсад. Мінск. Выглядае, што Беларусь адна з найбольш пацярпелых ад наступстваў злоўжывання алкаголем краінаў у свеце. Пры гэтым сваім даследаваннем піша аўтарытэтны медычны часопіс The Lancet Public Health. На 100 тысяч насельніцтва прыходзіцца 164 смерці, выкліканыя ўжываннем алкаголю. Услед за Беларусю ў гэтым антырэйтынгу ідуць Малдова ды Украіна. Паводле яшчэ аднаго сумнага паказніку сумарнай страты здароўя і якасці жыцця Беларусь займае 3-е месца ў свеце. На кожныя 100 тысячаў насельніцтва прыпадае больш за 5,5 тысяч страчаных гадоў жыцця. Нязначна апярэджваюць нашу краіну ў гэтым паказніку толькі Украіна і Расія. Красамоўныя дадзеныя для нашага рэгіёна. Але ёсць яшчэ і добрыя нагоды, каб у свеце прыгадвалі Беларусь. Тэнісістка Арына Сабаленка выйшла ў фінал адкрытага чэмпіянату США па тэнісу USA Open 3-й год запар. Сёння ўночы беларуска ў 3 сетах перагуляла ў паўфінале амерыканку Джесіку Пегулу. Увечары ў суботу ў фінальным двубоі дзейная чэмпіёнка US Open Арына Сабаленка згуляе за амерыканкай Амэндай Анісімавай, якая ў сваім паўфінале перамагла Наомі Осаку. Сустрэча распачнецца 23 гадзіне менскага часу. Незалежна ад выніку фіналу беларуская спартоўка захавае за сабой званне першай ракеткі свету. Фестываль «Грай» адбываецца сёння ў польскай сталіцы, у Варшаве. Там сабраліся топавыя гурты беларускай сцэны ад пятлі прыхільнасці да Наві Бэнд. Ну і таксама тысячы беларусаў, сярод якіх мой калега Андрэй Сульжыць меў бясплатны ўваход ад Белсату. Андрэю, дык цяпер мусіш расказаць, што мы прапускаем. Андрей нас чуе, за музыка, відаць, не чуе. Андрей, ты ўжо ў эфіры, пачынай. Андрей, раз, два, три, што там на фестывале «Грай»? Я да Андрэя, мы думаем, вернемся яшчэ цягам сённяшняга эфіра. Ён пры гэтым, тым больш наш эфір яшчэ не сканчаецца. Наперадзе гаспадарства чакае у прыватнасці студыя «Белсад», з якую мы правядзем з Віталём Бабіным, а ў аб'ектыве на гэтым у нас усё. Можаце прайсці праз QR-код, які вы бачыце на сваім экране, каб падпісацца на наш тэлеграм-канал «Як бяспечна чытаць і глядзець Белсад». Знойдзеце апісанне пад гэтым відэа. Ну а я запрашаю вас на студыю «Белсад», дзе сёння, Віталь, абмяркуем пытанні. Гучны, нібыта шпіёнскі скандал, калі затрымалі, улепілі грамадзяніна Польшы, аднак і разам з тым, канешне, задаемся пытаннем, чаму беларусы так шмат ужываюць алкаголю. До рэчы, галасуйце ў нашым апытанні на гэты конт. Ну і, канешне ж, пра чэргі пакістанцаў да консульства ў Беларусі, у гэтых краінах, каб атрымаць візу. Хто да нас прыедзе, гэта таксама абмяркуем. Але пра фестываль «Грай» не забудзем таксама, так што заставайцеся з намі. Ну і, спадзяюся, пабачым Андрэя Сульжыца зноў у эфіры.
гаспадарства працуем у жывым эфіры. Алей Залеўскі, Віталій Бабін, студыя Белсат на ваших экранах і маніторах. А сёння у нас ёсць адмысловае пытанне для вас. І гучыць оно вельмі проста, як і адна з сённяшніх тэмаў, які мы будзем абмяркоўваць, і ўжо казалі ў аб'ектыве, што Беларусь, як заўсёды, наперадзе ў рэйтынгаў па спажыванню алкаголю, ну і, што найгорш, па страце здароўя ў выніку спажывання алкаголю. Таму сёння мы пытаемся, які алкоголь вы ўжываеце, якой якасці, замежны, свой ці айчына, а можа ніякі, ну і пакуль цікавыя вынікі, сапраўды аж не верыцца ў іх. Няўжо ў нас бальшыня не спажывае алкаголю? Вельмі добрыя навіны, я думаю, гэта здаровая тэндэнцыя. Значыцца, Белсат глядзяць менавіта людзі, якія сочаць за сваім здароўем і прытрымліваюцца здаровага ладу жыцця. Ну а пакуль тэма, якая можа для некаторых сапраўды паўплываць на псіхалагічны стан, дзесьці пашатнуць здароўе, бо прапагандысты паказалі на беларускім тэлебачанні чарговае затрыманне. І гэтым разам улепілі нібыта польскага шпіёна. Гэта манах увогуле, якога вінавацяць у атрыманні сакрэтнага дакументу датычнага вучэнняў «Захад-2025». Затрыманага паляка клічуць Гжэгаш Гавел. Манах-кармеліт жыве ў Кракаве. На якой падставе ён прыехаў у Беларусь, прапагандысты ў сваім сюжэце не тлумачаць. Паводле КДБ, пры затрыманні Гавел меў пры сабе выдрукаваны дакумент з грыфам «Сакрэтна» распараджэнне аб арганізацыі падрыхтоўкі і ўдзеле ў вучэннях «Захад-2025». Сілавікі сцвярджаюць, што Гавел спрабаваў завербаваць аднаго або некалькіх грамадзянаў Беларусі, якія нібыта акурат і перадалі яму названы дакумент за грошы і каву з шакаладам. На відэа затрымання таксама паказалі нібыта асабістыя рэчы паляка, у тым ліку грошы, ружанец, паштоўкі абразкі і сім-карту МТС, аформленую на іншую асобу. Працягнем абмяркоўваць гэтую тэму прадстаўнік ініцыятывы «Белпол» Мацвей Купрэйчук у нашай студыі. Вітаем, Мацвей. Дзякуй, што знайшлі час, прыйшлі да нас у эфір. Напэўна, глядзелі гэты невялічкі рэпартаж на дзяржаўным тэлебачанні. Пра што ён, вядома, таксама мы крышачку пераказалі. На што вы звярнулі ўвагу, ў першую чаргу? Для нас был очень интересный момент, во-первых, в какое время все это произошло. Мы сейчас видим активную и большую атаку на все белорусские демократические силы, в том числе на Павла Латушко, на иные инициативы, в том числе наш сайт подвергается массивным хакерским атакам, они еще раз пытаются взломать наш сайт. Ну и еще у нас есть определенные сведения, что в следующем месяце в Беларусь должны приехать представители Ватикана. Что очень и очень интересно, ведь в данном контексте для режима Лукашенко сейчас важно выторговать для себя какие-то дополнительные, можно так сказать, поинты в вот этом противостоянии. Лукашенко-Запад, Лукашенко-США и Лукашенко как друг России. И вот гэтае затрыманне неким чином, на ваш погляд, кладется ў агульную вот гэтую картину, так? Мы считаем, что да, потому что на самом деле это российская, можно так сказать, тактика использовать повсеместно русскую православную церковь для слежки за странами, так скажем, Запада, в той же самой Эстонии, Литве, в Украине это было широко использовано, когда священники русской православной церкви активно использовали в качестве агентуры, резидентуры в том числе, которые передавали очень большое количество значимой информации. Именно поэтому сейчас тот же самый военный преступник Путин пытается заставить Украину, в том числе путем вот этих так называемых переговоров с Трампом и так далее, оставить в Украине русскую православную церковь. Ну і сапраўды, там багата сядзіць у турмах маскоўскага патрыархата святароў. Мне гэта адразу таксама нарадзілася паралель з гісторыяй, калі той же самы Путін і Расія вялі перамовы аб абмене Красікава, об обмене з іншымі прадпрыятнямі, калі таксама тады апазіцыянеры расійскія выйшлі, але Нямецчына не хацела мяняць Красікава, вельмі упіралася, і тут Лукашенко дапамог Пуціну тым, што затрымаў немца, нібыта таксама за шпіянаж, і у выніку нават смяротны вырак яму быў вынесены, ну, для того, каб сапраўды Нямецчына так на гэта звярнула увагу, і такім чынам дапамог таму ж Пуціну, і Красікаў быў абменены. Здесь можно очень важно сказать, что в тот момент, когда был задержан Рика Кригер, мы должны понимать, что очень часто и очень возможно была ситуация, когда Кригера вели уже давным-давно. То есть мы знаем его историю, что он написал фейковый телеграм-бот, там его, можно так сказать, завербовали для нужд полка Калиновского, образно говоря, и его могли держать просто для необходимого момента долгий-долгий срок. И потом, когда просто это пригодилось, его
дали ему якобы задание, которое, естественно, уже было спланировано, и использовали так, как им было надо в своих целях. А што наконт ввогуле Гжэгаша Гавала? Бо тут мы бачым аператыўныя здымкі, дзе сапраўды ён атрымоўвае нейкія дакументы, так, за гэта нейкія там узнагароды, шакаладкі, гарбата, кава, не ведаю што. Вы як бачыце вось гэтую наколькі это цалкам распрацоўка? Распрацоўка так можа быць. Гэта не выглядае як пастаноўка, на ваш погляд? На самом деле здесь очень сложно сказать, потому что, если не ошибаюсь, там тот репортаж 4 минуты с половиной, очень короткий, ничего нормально понять нельзя из того, что там действительно происходит. Однако есть кадры оперативной съемки, мы тоже можем с нашей стороны подумать о том, что человек уже был давным-давно там под каким-либо контролем, и либо же человек, с которым он якобы нашел связь, также был под контролем, и это могла быть действительно заранее спланированная спецоперация. Однако в тот же самый момент надо смотреть на те факты, что у нас сейчас происходит в мире. Трамп дает, можно сказать, задание Лукашенко освободить 1300 политзаключенных. Путин, и тут демонстративно... Да, и здесь демонстративно он показывает, что смотри, я-то готов отпустить, он же там не один раз заявил, что я готов отпустить, привозите автобусы на границе. Сергей Тихановский сказал конкретно, мы готовы прямо сейчас привезти автобусы на границе, выпуская людей. Но Лукашенко делает, можно так сказать, ход наперед и говорит, подожди, я хотел отпустить, но смотри, поляки, твои друзья, вот к нам шпионов засылают. В связи с этим это часть, в том числе, большой игры. Просто так такие задержания в Беларуси в настоящее время не происходят. До рэчы, ёсць ужо рэакцыя польскага боку, і Радослаў Сікорскі выказваўся, і выказваліся таксама спецыяльныя службы, а у дадзеным выпадку спадарства я вам прапаную паслухаць Дональда Туска, прэм'ер-міністра Польшы, бо ён акурат такі анансаваў адветныя такія меры да афіцыйнага Менску. Вашай увазе відэа. Zarzuty strony białoruskiej są absurdalne. Абвінавачанні беларускага боку абсурдныя. Польскі манах, паводле версіі Беларусі, нібыта атрымліваў таемныя матэрыялы, звязаныя з вучэннямі захад. Не можа быць і гаворкі пра тое, каб мы прынялі такі від правакацыі або лухты з беларускага боку. Я дагэтуль не ўпэўнены, які быў характар візіту нашага манаха. Паводле маёй інфармацыі, ён наведваў свайго знаёмага святара, які жыве ў Беларусі. Відавочна, мы прымаем дыпламатычныя захады, але, як вы ведаеце, Лукашенко не найлепшы партнёр для гэтага. Мы не чакаем з таго боку добрай волі. Мы рыхтуем, скажу шчыра, адпаведныя захады, калі гэтая сітуацыя не зменіцца. І ў вельмі кароткім тэрміне. Ну вось ведаем у прынцыпе гэтую практыку Крамля вербаваць у тым ліку святароў праваслаўнай царквы. Польскі бок заяўляе, што для разведвальных такіх выведных дадзеных не выкарыстоўвае святароў польскага касцёлу. Як лічыце, то калі вось супаставіць гэтыя факты, так, чаму ў Менску ўзнік увогуле прынцып затрымаць гэтага чалавека? Ці гэта, калі гэта, напрыклад, можа быць нейкая пастаноўка, то людзі проста не разбіраліся і затрымалі той, хто знаходзіцца зараз на тэрыторыі Беларусі і мае польскае грамадзянства, не? На самом деле граждан, которые имеют польское гражданство, достаточно много на территории Беларуси в настоящее время находится. То же самое Гродно, Брест, их очень много там. Но, как я уже сказал ранее, у нас есть определенная информация, что в ближайшее время в Беларусь посетят представители Ватикана. И Лукашенко в том числе нужны сильные карты, как когда-то сказал президент Трамп. Ему необходимо разыграть вот эту вот историю, что я-то хороший, я перевернул страницу, как многие сейчас есть определенные, так скажем, в кавычках, белорусские демократические политики, которые заявляют, что Лукашенко гуманист, что он там пытается отпустить людей, он перевернул страницу. На самом деле это не так. Лукашенко понял, к чему может привести либерализация внутри Беларуси. Он обжегся об это, у него уже действительно психологическая травма на этом фоне, и он делает все возможное, чтобы сохранить свою власть, деньги и, естественно, попытаться как-то выжить в этом мире, когда с одного бока на него давит Россия, пытается в том числе заставить его передать территорию Беларуси для нападения повторного, в том числе на балтийские страны, мы так считаем, в том числе на Украину, возможно. И в этот же момент ему очень все плохо с экономикой внутри страны. У нас мы получили новые сведения. Все очень плохо, хуже, чем вы можете себе представить. И ему каким-то образом надо сейчас попытаться из Европы каким-либо образом наладить диалог, показать, что вы же меня, вот поляки меня атакуют, а я же хотел быть хорошим, а вы вот сами меня провоцируете. Это все часть большой игры.
Ну, сёння якраз у Ватыкане з візітам знаходзіўся таксама прэзідэнт Наўроцкі Польшы, і там ён узгадаў беларускіх палітвязняў, у тым ліку польскіх грамадзянаў, у тым ліку Анджэя Пачобута. То бок в польска-беларускіх адносінах і так ужо дастаткова закладнікаў, так, для того, каб гандлявацца. Дональд Трамп паабяцаў пра гэта, заклікае 1300 вызваліць, але не вызваляе Александр Лукашенко. Цішына. Нават ужо тая хваля, той струменчык, который быў так у мінулым годзе і цягам этого года першай паловіны, нават ужо мы не чуем пра новае вызваленне, толькі па сканчэнню тэрміну людзі выходзяць. То бок Лукашенко цяпер так хоча сабіраць максімальна і павышаць кошт гэтых палітвязняў. Конечно. Перад нейкімі перамовамі, которые цяпер адбудуцца бліжэйшым часам. Так а чаму б яму не даваць уже знакі цяпер не выпускаць паступова, так, каб гэтыя перамовы і пашлі лепш? То бок ён чагосьці баіцца ад гэтых перамоваў з Захадам. Чаго он боится? Я думаю, что он не то чтобы боится, он просто пытается... Для него люди — это товар. Для него человеческая жизнь не стоит ни гроша. Ничего не стоит человеческая жизнь для Лукашенко. И это надо понять. Когда мы все думаем, что там будут с нами, с демократическими силами бороться по каким-то там правилам, неправилам, нет. Они нас считают врагами конкретными. И все, кто против диктатуры Лукашенко, те враги, с которыми можно бороться любыми способами. Это первый момент. Второй момент. Как я сказал, люди — это товар. Он пытается продать этот товар как можно более дороже. Почему? Сейчас у него вроде бы более-менее чуть-чуть появилось потепление в отношениях с Соединенными Штатами, однако более серьезными санкции являются Европейского Союза. А вот тут-то нема ніякої теплоты. А здесь теплоты никакой нет. И поэтому ему приходится находить вот такие моменты, что смотрите, ваши тут шпионы, я сейчас буду задерживать ваших шпионов, а потом думайте, что вы с этим хотите делать. Конечно, я уверен, что польская сторона найдет сильный ход, как ответить на такую, в том числе, возможную провокацию со стороны режима Лукашенко. Однако Лукашенко прямо сейчас пытается, вот так сказать, на двух стульях усидеть и пытается сыграть для себя в пользу, потому что внутри страны все очень и очень плохо. Экономике Беларуси практически не выжить там ближайшие пару лет. Но у них есть определенные... Гульня такая з агнём. Давайте яшчэ паслухаем меркаванне палітычнага аналітыка, спадара Вадзіма Мажэкі. Вашай увазе вернемся потым у студыю. Уся гісторыя пастаўлення беларускіх уладаў выглядае просто абсалютна сфабрыкаванай, прычым так сфабрыкаванай досыць на хуткую руку, цяпляк там няма некай прыгожай грунтоўнай нават прапрацоўкі. Выглядае, што просто затрымалі першага ж паляка, які трапіўся пад руку, некага манаха, які ясна, якім чынам увогуле звязаны з злачынамі Захад. Таму альбо тут Менск прадставіць нейкія чэшскія доказы, каб гэта выглядала больш пераканаўча, альбо гэта так і застанецца такой же цяпля правакацыі, як джипы і фрау А. Мы ўжо казалі пра тое, што польскі бок можа адпаведна адказаць на гэта. Ужо пра гэта сказаў і Дональд Туск, як мы паспелі вам паказаць, і Радослаў Сікорскі, кіраўнік Міністэрства замежных спраў Польшы. На ваш погляд, Мацвей, што гэта за адветачка, як кажуць, у бок рэжыму Лукашэнкі можа быць? Ці гаворка таксама можа весціся пра закрыццё межаў поўнае? Она может вестись, да, и уже когда-то президент Дудас, когда был с визитом в Китае, говорил про это, что если режим Лукашенко не сократит количество мигрантов, которые пытаются незаконно прорваться через границу, то в таком случае они будут действовать ответно и закроют полностью границы, на что, естественно, Китай... У дадзеным выпадку транзит, варта значит, гледачам нашим транзит китайских товаров, это техники... Да, именно так, товарный транзит через межи, через границы Беларуси с Европейским Союзом. И они пригрозили этим. Для Китая это потери миллиардов долларов, просто баснословные деньги. И они сказали Лукашенко, что, слушай, тебе нужны китайские кредиты, тебе нужны китайские предприятия, производственные линии и так далее, рынки сбыта в том числе, делай так, как мы тебе скажем. На тот момент это сработало, и поток мигрантов через границы сократился. Однако сейчас мы видим, что это все начинается с новой силы, и Лукашенко, как я уже сказал, вновь повышает ставки. Он пытается за выпуск, в том числе этих 1300 политических заключенных, хотя на самом деле их более 5000, просто не все могут быть признаны политическими заключенными. Он пытается выторговать за вот эти 1300 для себя преференции. Конкретно, например, это мы знаем один из таких очень интересных моментов, что Лукашенко просил о снятии санкций на использование европейских портов для транзита калийных удобрений. Это миллиарды долларов в доход белорусского бюджета. Миллиарды. И Лукашенко понимает, что США не могут отменить
именно вот этот запрет, потому что это санкции Европейского Союза, в том числе литовские санкции национальные, и ему надо с этим что-то делать. А каким образом он это делает? Он не умеет ничего. Лукашенко не умеет играть в дипломатию. Он не дипломат. Только про эскалацию? Только через эскалацию. Мацвей, яшчэ напрыканцы нашай размовы пытання, ці ў ініцыятывы Белпол ёсць нейкія сведчанні пра планы рэжыму адносна вучэнняў Захад 2025? Да, мы знаем определенно, но сейчас мы получаем такую информацию, что не должно быть никаких моментов, через которые они будут пытаться напасть на Украину. На данный момент мы не получали таких сведений. Однако Путин постоянно требует определенных уступок по поводу территорий, в том плане, что мы тебе также обеспечиваем денежными средствами, кредитами и так далее, даем тебе рынки сбыта. А сейчас мы знаем, что Россия начала закрывать рынки сбыта для некоторых, в том числе и для Джили в России. И это сильно, опять же, бьет по карману Лукашенко. Поэтому я и сказал ранее, что мы получили определенные новые сведения о том, что происходит с белорусской экономикой, с бюджетом Беларуси, и там все очень и очень плохо. Ну што ж, будзем чакаць інфармацыі ад вас, у тым ліку. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Мацвей Купрэйчык, прадстаўнік ініцыятывы Белпол, быў у нашай студыі. Яшчэ одна важная тэма. Беларусь у лідарах свету, што, праўда, у вельмі сумнай катэгорыі. Смяротнасць ад ужывання алкаголю у нашай краіне найвышэйшая ў свеце. Гэта вынікае з даследавання, апублікаванага ў аўтарытэтным медычным часопісе The Lancet Public Health. Навукоўцы прааналізавалі ўзроставыя стандартызаваныя паказнікі смяротнасці і гады жыцця, страчаныя як праз заўчасную смерць, так і праз хваробы, выкліканыя алкаголем. Вынікі несуцяшальныя. Наша краіна знаходзіцца на першым месцы ў свеце паводле ўзроўню смяротнасці, звязанай з алкаголем. І ў тройцы краінаў з найбольшымі стратамі якасці жыцця. Узроставы стандартызаваны паказнік у Беларусі складае болей за 164 смерці на 100 тысяч асобаў. Рызыка памерці ад праблемаў, звязаных з алкаголем, у Беларусі найвышэйшая ў свеце. Пры гэтым, паводле сумарных стратаў здароўя і жыцця, Беларусь знаходзіцца на трэцім месцы ў свеце. На кожныя 100 тысячаў насельніцтва ў нашай краіне прыпадае амаль 6 тысячаў страчаных гадоў жыцця і здароўя. Гэта супастаўна з Украінай і толькі крыху менш, чым у Расіі. Даследаванне грунтуецца не толькі на наўпроставых справаздачах нейкіх краінаў, але і на ўскосных паказніках. Дадатковая смяротнасць, колькасць курцоў або тых, хто п'е, колькасць прададзенага алкаголю і шмат што іншае. З намі на сувязі Станіслав Салавей, намеснік прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету ў сацыяльнай палітыцы, лекар спадара. Станіслав, вітаем вас, добрый вечар. Дзякуй, што далучыліся да нашага эфіру. Вітаем. Вітанне. На ваш погляд, калі паглядзець на нашых суседзяў, шмат п'юць алкаголю. І ў Расіі п'юць, і ва Ўкраіне, і ў Малдове. Літва займае вельмі часта, в прынцыпе, высокія рэйтынгі. Але ў Беларусі найбольшая колькасць людзей менавіта памірае ад хваробаў, звязаных з ужываннем алкаголю, дакладней з злоўжываннем. У чым прычына? Тут бы я вельмі парала пачытаць артыкул, які быў на позіркі, які даваў Владимир Пекірэні, вельмі дасведчаны спецыяліст у гэтай галіне. Тут можна выдзеліць некалькі накірункаў. Першае, гэта тое, што людзі ўжываюць зашмат алкаголя нізкай якасці, і, на жаль, гэта дзяржаўная палітыка. Пейце, бухайце, чарка шпарка, на жаль. Другое, што у нас вельмі дрэнна з медычнай дапамогай пацыентаў з алкагольнай залежнасцю. То есть гэта такая праблема ЛТП, лечебно-трудовых лагероў, якія проста прымусовым трудом спрабуюць нешта вылечыць. Гэта уже неаднакратна было крытыкавалася Беларусь, бо у Европе ёсць прымусовы труд, рабства. То есть чалавек, які п'е, ён пайдзе да медычнай дапамогі, пападзе на ўлік і можа атрымаць просто пуцёўку у сучасны трудовы лагер. То есть гэта такі момент. Прычын тут будзе вельмі шмат, і не вельмі мне падабаецца параўнанне нас з Расіяй ці з Украінай з таго поводу, што мы павінны глядзець не ў каго горш, а як зрабіць так, чтобы гэтага ўвогуле не было. Давайте лепей параўноўваць нас са Швецыяй, з Фінляндыяй, з Францыяй і далей па спісе. То есть усё ж таки не хочацца быць у тройкі найгоршых краін і ганарыцца тым, што у нас там лепш, умоўна кажучы, чым там у Расіі ці у Малдове ці іншых краінах. У нас, на жаль, алкагалізацыя – гэта дзяржаўная палітыка. І гэта складае больш праблем, чым прыбытак. То есть, на жаль, дзяржава лічыць, што вось прададзім шмат алкаголя, зарабім грошы, бо ён вельмі
каштуе копейки, а продаецца за вялікія грошы, то есть вельмі добрая себестоимасць, і гэтым мы будзем зарабляць грошы. Плюс ЛТП, у якім вроде как людзі працуюць, нешта вырабляць, гэта такая тоже дармавая працоўная сіла, але тут же трэба ўлічваць не толькі тое, што нашы жыхары менш жывуць, у горах жывуць, паміраюць, а тое, што і гэта ж і кримінагенная абстаноўка. Калі я не блытаю, МВД давала дадзены, што каля 70% асоба цяжкіх злачынстваў, гэта забойства, цяжкія целесныя, у стане алкагольнага ап'янення. То есть, гэта, як з якога боку мы не будем глядзець на гэту праблему, гэта будзе вельмі вялікай праблем і для дзяржавы, і для насельніцтва. Но То бок, апрача таго, што алкаголь ён неякасны, ён танны, даступны. Вот мы сёння глядзелі, дарэчы, бутэлька гарэлкі можна купіць за 11,50, за 12,50 лепшую там крышку. Бутэлька вось гэтага віна, як называюць яго, чорніла, там ввогуле каштуе 8 рублёў. І тут яшчэ пытанне таго, што у беларусаў неразвітая культура ўжывання алкаголя. Як разумею, напрыклад, як у чэхаў, як у немцаў, у іншых еўрапейскіх краінах, дзе, в прынцыпе, ужываюць гэты алкаголь. І ён не абмежаваны ў продажы, як у скандынаўскіх краінах. Можна напомніць тое, што калі былі эксперыменты о непродажы алкаголя ў начныя часы, у гэта ўмешваўся асабіста Лукашенко і даваў гэта дазвол, што як гэта так. Трэба разумець, што культура спажывання алкаголя, найлепшы варыянт яго увогуле не ўжываць. То есть алкаголь не можа быць ідці на карысць здароўя чалавека. Можна пачытаць тое, што пішуць артыкулы ВОЗ. Алкаголь гэта заўсёды шкада, ніякіх карысці ён не дае. Ёсць там адно ці два даследавання, якія паказалі прыблізна некі патэнцыяльны карысць для здароўя, калі пачынаць ужываць алкаголь пасля 40 гадоў. То есть 39 гадоў нічога не п'еш, і потым 40 плюс можаш трохі там ужыць. Але лепей агулам яго не ўжываць. На жаль, ён вельмі пераплецёны ў нашу культуру, і як гэта так, без алкаголя правесці дзень народзіны, ці вяселле, ці нешта іншае. Так, сапраўды культуры піцця ў нас не то чтобы шмат, і вельмі нізкая якасць алкаголя, ніякай дзяржаўнай палітыкі па барацьбе з алкагалізмам няма, і ніякай дапамогі якаснай тым, хто хваруе на гэтае забаляванне, таксама няма. Таму маем, што маем. Так, але цікава, што вы кажаце, што пасля 40 можна піць. Я думаю, што у нас хіба наадварот, да 40 ты мусіш кінуць піць, таму што ўжо все перепіў. Так, кажуць, сваю бочку выпіў, так? Медицинская статыстика, медицина агулам цікавая рэч, і нічога якаснага алкаголя няма, і только пара даследаў паказала, што можа быць якая-то карысць, калі пачнеце ўжываць алкаголь пасля 40 гадоў. То есть найлепей агульна яго не ўжываць. Ні ў якім узросце. Нічога палезнага ў нём няма. І так робяць, прынамсі дэкларуе, што так робяць амаль бальшыня нашай аўдыторыі, якая галасуе ў адмысловыя пытанцы. Калі ласка, хто не зрабіў, зрабіце гэта. Яна бяспечная, ананімная. Мне ж зацікавіла тое, што вы расказалі пра тое, што дзяржава павінна лячыць у нармальнай краіне ад алкагалізму. Як гэта дзяржава можа лічыць? Уявім новую Беларусь ад заўтра. Як бы беларуская дзяржава лічыла беларусаў ад алкагалізму замест ЛТП? Па-перше, ЛТП увогуле не павінны існаваць, бо гэта парушэнне базавых правоў чалавека, прымусовы труд, ён забаронены. Гэта першае. Гэтым павінны займацца псіхіатры. Па-першае, спадзяюся, спадар Владзімір Кіраня даст больш карысны ответ, як гэта мажліва рабіць. Трэба разумець, што пакуль дзяржава будзе ствараць умовы, то лекары будуць тушыць пажар, які падлівае з аднаго боку, а дзяржава будзе падліваць гэты бензін. Гэта павінна быць дзяржаўная палітыка. Як лічыць якасна, гэта трохі выходзіць з маёй экспертызы, я ўсё ж такі не псіхіатр-нарколог, і тут ім будзе віднее, але тое, што ў нас гэта праблема катастрафічна, гэта відавочна ўжо любому здравамыслящаму чалавеку. Спадар Станіслав, але вось калі мы кажам пра якасны алкаголь, ці можна ўвогуле сцвярджаць, што ён больш бяспечны, чым неякасны, самаробны той жа ж? Ці як яго піць, каб аж такой шкоды для здароўя не наносіў? Ніяк. Доктор кажа, не піць. Не ўжываць. Лепей не піць. То есть,
Гэта такое, понимаете, гэта будем зараз казаць про тое, як зрабіць сябе найменшую шкоду. Я разумею, што заўтра там мановеннем рукі ніхто ад алкаголя не адкажацца. Таксама, я таксама перыядычна магу яго ўжываць, усе людзі. Я разумею, што гэта не вельмі карысна для майго здароўя, але, на жаль, гэта ёсць. Немагчыма зрабіць так, чтобы заўтра усе вялі здаровы лад жыцця, але трэба да гэтага падыходзіць паступова і на ўзроўні дзяржавы. Можна прывесці прыклад з табаком. По-моему, гэта Новая Зеландия, калі я не блытаю, яны просто на законодательном узроўні ввели, што тыя грамадзяне, кому на момент прыняцця закона было 14 і менш, уже не будут иметь нават права набывать табачную продукцию. То есть логика такая, тыя, хто курыць, няхай яны кураць. А тыя, хто яшчэ не имеет на гэта права, бо занадта малыя, яны не могуць нават пачаць. То есть гэта такі радыкальны шаг. Але ўсё ж таки трэба разумець, што тут гаворка пра здароўе першага чалавека, пра бяспеку іншых грамадзян, таму што белая гарачка, на жаль, можа прывесці да забойстваў і іншае. І трэба з гэтым все-таки не забараняць заўтра, што ніхто не п'е, гэта ўжо было па савецкіх часоў, але праводзіць дзяржаўную палітыку. Першае, то, чтобы яго ўжывалі менш, па-другое, чтобы было менш нізкаякаснага, і па-трэцяе, каб тыя, хто яго злоўжывае, атрымлівалі адэкватную дапамогу, а не просто скіроўвались к нейкія какие-то лагера, і пусть там працуюць на карысць дзяржавы. То есть у гэтым няма ніякага сэнсу з точкі зрення эканомікі. Спадар Станіслав, так ёсць, кожны беларус сам распараджаецца сваім лёсам, у тым ліку сам рашае, колькі яму ўжываць, ці не ўжываць увогуле алкаголь, і гэта лепшае развязанне. І не спадзявацца на дзяржаву ў нашым выпадку. Так, дзякуй вялікі за гэтую размову. Лекар і намеснік прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета у сацыяльнай палітыцы Станіслав Салавей быў з намі на відэасувязі. А цяпер час рэгіянальных навінаў, якія мы сабралі разам з журналістамі праекту БГ Медыя. Што ж, пачынаем. У Беларусі жанчыны ўсё часцей рызыкуюць нараджаць не ў радзільнях, а ў дарозе. У Калінкавічах радзільню закрылі, таму цяжарных вязуць у Мазыр. Але шлях туды праз рамонт моста зацягваецца, а мясцовыя радзільні і без таго перапоўненыя. Туды ж адпраўляюць нараджаць з Ельску, Нароўлі і Жыткавічаў. Сітуацыя з закрыццём радзільных дамоў або аддзяленняў датычыць і іншых раённых цэнтраў. Вялейкі, Глыбокага, Докшыцаў і Хойнікаў. На гэтым фоне нараджальнасць абвальваецца. У 2016 годзе 117 тысячаў дзяцей, у 2024 толькі 59 тысячаў. Ну і далей ідзем, віншуем гомельскае райспажыўтаварыства з прабіццём чарговага дна. Так, з такой горычы пачынае свой аповед у відэа ў тык-току беларус. У ягонай жонкі інваліднасць. Яна маці 3 непаўнагадовых дзяцей. Спрабавала жанчына ўладкавацца прадаўніцай у прыватную краму «Зообазар». Наймальнік запытаў характарыстыку ў райспажыўтаварыства і пасля не прыняў жанчыны на працу. Мужчына вінаваціць райспажыўтаварыства ў гэтай ситуации. Кто работал в райпо, тот знает, что райпо просто так не отпускает, и отпускает с большими долгами. И многие судятся, многие просто молча берут кредиты, продают машины и отдают свои деньги в райпо, лишь бы только они не подавали в суд. Но мы решили пойти через суд. И вот что из этого вышло. Ни один суд не хочет обращать внимание на то, что заливало помещение водой, то, что не работали холодильники, постоянно, часто выключались свет, так как шли дожди летом. Не хочет брать на себя ответственность райпо, и все вешает все равно на продавца. Сям'я судзіцца з райспажыўтаварыствам яшчэ з кастрычніка 2024 года. На дадатак мужчына расказаў, што першы намеснік кіраўніка гомельскага філіалу гомельскага спажыўсаюзу Марыя Гардзіенка патэлефанавала ягонай жонцы і наўпрост заявіла: «Ты ж не хацела моўчкі нам усё заплаціць. Цяпер мы будзем валіць цябе ўсюды, куды б ты не ўладкавалася. Гэта значыць, ты нідзе больш не ўладкуешся працаваць». У каментарах адгукнуліся беларусы, у якіх падобныя праблемы з райспажыўтаварыствам, прычым па ўсёй краіне. Ну і наступная навіна. Тэлерадыёкампанія «Берасця» пахваліла мясцовыя ўлады за добраўпарадкаванне вуліцаў, замену тратуараў. Дзяржаўныя журналісты ў сюжэце паказалі вуліцы Багданчука, Скрыпнікава, Жукава і Піянерскую.
Там обновили асфальт, ходнікі, асвятлення і паркоўкі, а ў скверы на вуліцы Жукава нават падрыхтавалі пляцоўку для навагодняй ялінкі. Берасцейцы, убачыўшы хвалебны сюжэт у сацыяльных сетках, тут жа адрэагавалі дзясяткамі крытычных каментароў. Яны пішуць, што некаторыя вуліцы даўно не бачылі рамонту, а працы часта робяцца для галачкі. Беларуска ў адпачынку для догляду дзіцяці атрымлівала ліст з камітэту працы і занятасці. Чыноўнікі нагадалі, што ейнаму дзіцяці хутка споўніцца 3 гады і прапанавалі ёй прайсці перападрыхтоўку ў самых запатрабаваных прафесіях у Менску. Кіроўца аўтамабіля, трамвая, кладаўшчык, кандытар, майстар манікюру і педикюру, цырульнік, кухар. У каментарах пад відэа беларусы прызналіся, што таксама атрымлівалі прапановы працы. Некаторыя абураныя, што лісты з такімі прапановамі дасылаюцца маладым маці. Таксама беларусам параілі не ісці на перанавучанне, бо чалавека прымусяць працаваць у той арганізацыі, якая падала запыт. Яшчэ да адной тэмы ўрад Беларусі вызначыў, як будуць спраўджваць веданне мовы ў працоўных мігрантаў. На дадатак сфармуляваны пералік прафесіяў, для працы ў якіх мігрантам давядзецца пацвярджаць валоданне адною з дзяржаўных моваў нашай краіны. У спіс увайшлі медычныя спецыяльнасці і сфера паслуг. Міністэрства адукацыі павінна вызначыць месцы правядзення экзаменаў. Запісваць працаўніка з іншай краіны будзе працадаўца, але плаціць давядзецца самому работніку. У склад экзаменацыйнай камісіі ўвойдуць не толькі выкладчыкі, але і супрацоўнікі аддзелу грамадзянства і міграцыі. Тым часам у пакістанскім сегменце тык-току шырацца ролікі з чэргамі пад беларускім пасольствам. Выданне «Позірк» заўважыла, што на сайце пакістанскага бюро працаўладкавання за мяжой ужо размешчана больш за 250 вакансіяў у нашай краіне. Сярод іх праца ў будаўніцтве, пераапрацоўванні рыбы ды іншае. Пра з'яўленне ў Беларусі работнікаў з Пакістану загаварылі ў красавіку. Тады Лукашенка падчас сустрэчы з прэм'ер-міністрам гэтай азіяцкай краіны Шэхбазам Шарыфам казаў пра магчымасць прыезду ў нашу краіну да 150 тысячаў працоўных мігрантаў. Віталь Цыганкоў, палітычны аглядальнік у нашай студыі. Віталь, добрый вечар, дзякую, што знайшоў час прыйсці да нас. Бачым, што ўсё тут гэтая сітуацыя развіваецца з гэтымі пакістанцамі, але ці будуць яны ўвогуле замарочвацца, каб вучыць мову расейскую ці беларускую і потым здаваць? Як гэта будзе дзейнічаць? Ну, у пэўным сэнсе ім, напэўна, прыйдзецца на нейкім этапе, залежыць ад таго, якія ў іх будуць спецыяльнасці і які накірунак найперш гэтая міграцыя атрымае. Магчыма, в меншай ступені можна чакаць, што на нейкіх такіх спецыяльных вытворчасцях, дзе яны будуць масава, скажем, знаходзіцца і не вступаць в контакт, што называецца, з мясцовымі кіраўнікамі, з насельніцтвам, можа быць, ім асабліва і не давядзецца вучыць. Но мне уяўляецца это малаверагодным все-таки. В любой такой ситуации мигранты вучаць краіну, якой яны працуюць. Ну, вось, я толькі удакладню пра тое, дзе яны будуць працаваць. Пакуль што мы ў аб'ектыве паведамлялі, што вядома пра 250 вакансіяў для пакістанцаў у нашай краіне, і гэта ў сферы пераапрацоўвання рыбы і морапрадуктаў заробкам каля $500. Зусім невялічкія заробкі, мне падаецца, можна іх з гакам перазарабіць у разы, напрыклад, у еўрапейскіх краінах. Ну, не выключана, канешне, што многія тыя, хто стаіць зараз в чэргах у беларускіх амбасадах, консульствах у Пакістане, яны якраз менавіта разглядаюць Беларусь як такі трамплін для далейшага скачка на захад. І яны разумеюць, якія ёсць заробкі ў Беларусі. Я думаю, яны ўсе валодаюць інфармацыяй, якая існуе в СМІ і ў інтэрнэце. І вось сапраўды не уяўляецца, што калі в Пакістане там заробак сярэдні 300, ну, Беларусі 600-700, што яны уяўляюць эту беларускі заробак, які ім прапановваецца 500, як нейкую мару, дзеля якой трэба кідаць краіну і ехаць. Многія з іх відавочна, напэўна, разглядаюць, пабудзем там год, 2-3, а потым паедзем далей на захад. А можа быць, адразу на захад. Ну, нешта не до конца тут ясна справа агулам з этими пакістанцамі, бо Александр Лукашенко ясна конкретно заяўляў 150 тысяч, такую лічбу, так, пакістанцаў. Цяпер мы маем 250 на конкретнае прадпрыемства па перапрацоўкі рыбы, так, тое, што нам вядома, і тое, што нам вядома, што прамысловасць цяпер у Беларусі на мяжы стагнацыі. Сельская гаспадарка, як ляжала, так і не паднялася дагэтуль з кален. Так. Ну і вынікі па заробкі па краіне у нас уже ад вясны фактычна запаволены рост. То бок это відавочна, што проста Беларусь не ў стане будзе прымаць
ну, і нават 1000, так, как бы, куды это Ну, людзі чаму? могуць? Таму Дефицит кадраў это галоўная праблема для беларускай эканомікі. І весь час эканамісты, ну, я калі пыталіся, гаварыў, што яны вымушаны будуць гэты дэфіцыт пакрываць мігрантамі. Вось, гэта было дастаткова чаканае. Ну, ясна, што 150 000 нейкая фантастычная лічба ў стылі Лукашэнкі, сказаць нешта прыемнае таму палітычнаму лідару, з кім ён сустракаецца. Але факт, што тысячы паедуць, і факт, што праца ім знойдзецца за такі, ну, скажем, сярэднебеларускі, альбо нават трошкі ніжэй за сярэднебеларускі заробак, улічваючы, што на правінцыі гэта блізкі да медыяльнага заробку, гэта, напэўна, ёсць. І гэта ж ва ўсіх краінах, ну, вот, можна сказаць, чаму на Захадзе, з аднаго боку, мясцовыя не хочуць працаваць на такіх так званых працоўных спецыяльнасцях. Вы не знойдзеце ўжо зараз Германіі там дворніка, там, ці, напрыклад, нават рабочага, такого простага немца. Гэта, звычайна, будуць працаваць мігранты. З аднаго боку ёсць беспрацоўе, з іншага боку все кажуць, што мігранты патрэбны для эканомікі. Так і ёсць, бо мясцовыя не хочуць працаваць. Ужо ў Польшы большасць там на будовах працуе украінцаў, можа быць, беларусы, меншай ступені іншыя краіны. Палякі ўжо самі пачынаюць не хацець такую фізічную працу рабіць. Але ты сабе уяўляеш, каб, ну, дворнікамі ў Беларусі працавалі пакістанцы, ці там на трактары по полю. Дворнікі в России, в Москве толькі таджики і узбекі дворнікамі, русскіх там нема. Туркменістан заняў першае месца па імпарту працоўнай сілы ў Беларусь, больш за 10 000, і толькі потым ідуць іншыя краіны у тым ліку. Туркменістан тут асаблівы артыкул, яны все-таки праз універсітэты, яны все-таки большасць вучацца. У універсітэтах была самая вот эта великая группа, это туркменістанцы і китайцы. Еще с початку нулевых. Да, і гэта просто яны представлялись, тут они платили, яны, скажем, не бедные пераважна, это трошки іншая міграцыя, не та бедная, про которую мы кажем про пакистанцаў. Я думаю, что гэта, конечно, будзе выклікаць тым ліку пэўныя сацыяльныя пытанні, праблемы, но прыедуць, напрыклад, гэтыя, ну, тысячи, может быть, для пачатку сотні людзей, яны, ясна, што яны едуць пакуль, што на першым этапе не сем'ямі, это едуць маладыя мужчыны працоўнага ўзроста. У іх яны будуць спрабаваць нейкія наладзіць, скажем так, кантакты з насельніцтвам. Яны будуць спрабаваць шукаць себе, ну, нейкія, в тым ліку, не ведаю, как бы сказать, мягчэй, сексуальныя контакты з мясцовымі дзяўчынамі. І гэта будзе выклікаць, ясна, в тиктоках беларускіх і где заўгодна, это будзе выклікаць пэўную сацыяльную напружанасць. Прытым, калі кажуць там беларусы, вось ім, што не падабаюцца пакістанцы, ну, трэба ж таксама шчыра казаць, калі бы это былі, ну, умоўна скажем, шведы, немцы, там, мігранты в Беларусь, ніхто бы не был супраць. Все-таки ёсць такое стаўленне менавіта з пункту гледжання таго, як асобныя, ну, скажем, нацыянальныя супольнасці паводзяць на захадзе, гэта вельмі па-рознаму. Ёсць больш крымінагенныя, ёсць менш, і гэта нельга назваць там, умоўна скажем, нейкім расізмам, бо, напрыклад, ну, ёсць такая статыстыка даволі дакладная па нейкіх злачынствах, ну, перш за ўсё, гэта вот менавіта Афганістан, Пакістан і Паўночная Афрыка. То бок там, ну, Марокко, Егіпет. Вось няма злачынстваў, напрыклад, у мігрантаў з Азіі ўсходняй, там, кітайцы, карейцы, в'етнамцы, малайзійцы, яны просто нават у іх узровень злачынства меншы нават у мясцовых насельніцтваў, чым у датчан там, ці ў немцаў. А ёсць супольнасці, которые вылучаюцца больш такой, ну, скажем, крымінагеннай паводзінамі. І, безумоўна, Пакістан, вот, во всіх гэтых рэйтынгах Европе, пакістанцы, яны да гэтых супольнасцяў адносяцца. Так, ну тут у нашым чаце трансляцыі вельмі эта тэма таксама адгукаецца жыва. Саша Бусел піша, кітайцы, якія працуюць, ім кіруюць начальнікі кітайцы, якія ведаюць добра па-рускі. Вось, цікава, як у нас яшчэ это будзе адбывацца, хто імі будзе як кіраваць, колькі гэтых пакістанцаў, калі дадуць рады здаць гэтыя экзамены на мову расейскую ці беларускую. Это ж не так проста пакістанцу, так беларусу пакістанскую. А яшчэ раней прадстаўнік Міністэрства ўнутраных спраў Пакістану, дакладней міністр, на сустрэчы з беларускім міністрам Іванам Кубраковым заявіў, што прыедуць лепшыя з лепшых. То бок это, напэўна, высокія прафесіяналы маюць прыехаць. Ну, яны ж, беларускія ўлады, безумоўна, хочуць, вось, скажем, змякчыць гэтую сваю заяву. Яны убачылі негатыўную рэакцыю грамадства, і яны спачатку сталі нават ганяць тых людзей, якія там в тиктоках негатыўныя, якія выказвалі пра пакістанцаў. А цяпер яны такімі заявамі, што, па-першае, яны у нас не разбалуюцца, там не будуць злачынства рабіць, у нас, маўляў, дыктатура такая сур'ёзная, а па-другое, мы прывезем там, ну, ледзь не што, прафесаров і дактароў, ну, это смешна, самых найлепшых.
Хотя и такие едут, конечно же. Так, ну днями Министерства финансов, только вот бачу, что черговый раз, уже другі на моей памяти за апошнія паўгады, так, ну, так нясмела выказалася, каб, можа, все-таки прадбаць пра вяртанне тых кваліфікаваных кадраў, якія раней выехалі з Беларусі. Так, и что они сказали? Самих белорусов. Такая рекомендация у них была. Это не рекомендацыйна, каб некие там проблемы в Украине. Так, але ўлада не ідзе ў гэты бок. А вельмі шмат энергіі губляе вось на это 150 тысяч пакістанцаў. Гэта ж неэфектыўна і для эканомікі, больш размоваў. Відавочна, ўлада разумее, ну, нейкі, умоўна скажем, эканамічны блок, што, ну, хацелось бы вярнуць тых беларусаў, якія паўцякалі. Чаму паўцякалі? Ну, пераважна ж за эканамічна-сацыяльных і найперш палітычных прычынаў. Каб вярнуць это што? Это трэба змяніць уладу, спыніць рэпрэсіі, перастаць сажаць тых, хто вяртаецца в Беларусь. А все гэта адбываецца і наадварот людзі працягваюць з'язджаць, ніякага вяртання назад не бывае. Нават людзі, якія, можа быць, і не так уж цудоўна уладкаваліся па-за межамі Беларусі і, можа быць, недзе задумваюцца вярнуцца, але яны бачаць, што адбываецца, што за кожны лайк іх могуць пасадзіць, і яны проста баяцца вяртацца. Ну, пакістанцы еще не ведаюць про это. Так, атрымоўваецца, што проста ўлады не пралічылі гэтае пытанне, не прадумалі яго вось з гэтым запрашэннем пакістанцаў. Як і з бульбай. От як ты лічыш? Не, я не зусім так. Я лічу, што, па-першае, ну, мігранты это будуць. Яны стратэгічна, калі не хапае Беларусі сотняў тысяч, якія з'ехалі пасля 2020 года, это будзе запаўняцца мігрантамі. Іншая справа, што, ну, лепш за ўсё было беларускім уладам, каб гэта былі не нейкія сканцэнтраваныя прадстаўнікі адной краіны, а каб это былі там патрошку адусюль, каб яны не стваралі там землячества, каб яны не стваралі там, можа быць, нават арганізаванай нейкай злачыннасці і, ну, вот, не стваралі гэта самае сацыяльнае напружанне. Ну, а калі там сустракаўся Лукашенко, он ж кожны раз сустракаецца з Кітаем, он нешта наабяцае Кітаю. Сустракаўся з пакістанскім лідарам, он наабяцаў пакістанскаму лідару, а Пакістан вядомы тым, што ён з'яўляецца такой вось экспарцёрам мігрантаў ва многія краіны, і там, конечно, многа працоўнай сілы, і яны шукаюць, куды бы ее размеркаваць. Так. Віталій, вялікі дзякуй за гэтую размову. Віталій Цыганкоў, палітычны аглядальнік, аўтар праграмы «Двубой» на Белсаце. І спадарства яшчэ вяртаемся, не развітваемся, бо вяртаемся у Варшаву, менавіта на фестываль «Грай» музычны, там Андрей Сульжыц. Андрей, калі ласка, калі чуеш нас, то перадаем табе слова, усе падрабязнасці. Прывітанне, калегі, мы знаходзімся на адной з галоўных канцэртных пляцовак в Варшаве, клубе «Прагрэсія», які сёння ператварыўся ў сапраўдны цэнтр беларускай музыкі, бо менавіта тут праходзіць фестываль «Грай». Фэст праводзіцца ўжо чацвёрты раз, і з кожным годам ён збірае ўсё больш і больш гледачоў. Як паведамілі нам арганізатары, гэта сёння будзе вечар, поўны эмоцыяў, шчырай энергіі, сапраўднай музыкі такой, якая аб'ядноўвае беларусаў і тых, хто прыйшоў сюды. Прынамсі, я бачыў шмат людзей польскамоўных сёння ў этой зале. «Грай 2025» – гэта не проста канцэрт, а сапраўдны музычны фэст для аматараў беларускай культуры. Гэта добрая магчымасць пачуць вядомых артыстаў і зазірнуць у свет сучаснай беларускай музыкі. Сёлета ліст выступоўцаў, як і заўсёды, у прынцыпе, даволі багаты. Перад гледачамі выступяць «Снаві бэнд», «Крамбамбуля», «Петля пристрастия», гурт без назвы і «Вазаціва», таксама музычнае адкрыццё 2025 года, гурт «Прыпяць», яны ўжо выступілі. І гэта, дарэчы, яшчэ не ўсё. Спецыяльны госць фестывалю ў гэтым годзе падляскі дуэт «Свада і Нічыс». Это рэп-гурт, што спявае на падляскай гаворцы, вельмі блізкай да беларускай мовы. Важная падзея сёлетняга фэсту – это вяртанне праекту «Крамбамбуля». Упершыню за 10 гадоў яны выступяць у Варшаве. На іншых фэстах апошні час яны ўжо былі, а вось у польскай сталіцы яны з'явяцца ўпершыню пасля такога вялікага перапынку. Проста цяпер канцэрт працягваецца, цяпер на сцэне знаходзіцца гурт «БН». Калегі, ось такая сітуацыя сёння ў Варшаве, клубе «Прагрэсія». Вам слова. А як з людзьмі? Ці выклікала гэта зацікаўленасць у беларусаў у Варшаве? Колькі там, на твоё вока, наведнікаў? Чуеш, так? Трэба адзначыць, што «Прагрэсія» – гэта такая заля, у якую прыязджаюць, як правіла, у Варшаве у
у тым ліку і зоркі сусветнай эстрады. І вось сёння на выключна беларускім, ну, беларуска-падляцкім канцэрце праз Сваду і Нічыс забітая поўная заля. Заўтра раніцай у эфіры Белсату, у праграме «Раніца з Белсатам» мы яшчэ вам пакажам матэрыял з таго, што было ўнутры на гэтым канцэрце непасрэдна. Андрей, дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Добрага вечара. Андрей Сульжыц з фестывалю «Грай». Яшчэ, я думаю, Алесь, можам падвесці вынікі нашага ананімнага апытання. Яна не змянілася. Не змяніліся вынікі ад пачатку нашай праграмы, як усе адразу дружна прагаласавала. Бальшыня аўдыторыі Белсату, што ніякага алкаголю не ўжывае. Не можа не радаваць. Але 20% напісала, што ўжывае самаробны. Ну, самагонаварэння. Так, вось мы не запыталіся ў нашага эксперта, ці менш карысны за беларускую дзяржаўную гарэлку. Дарэчы, улады Беларусі перыядычна змагаюцца з самагонаварэннем, знішаюць самаробныя заводы па вытворчасці алкаголю. Ну, а мы развітваемся з гаспадарствам і дзякуем за вашу увагу. Для вас працавалі Віталь Бабін, Алесь Залеўскі. Да хуткай сустрэчы. Пакуль.